Значит, гэта праект Дикмедио, гэта сацыяльныя сеткі. Мы адмыслова не рабілі сайт, а рабілі менавіта сацыяльныя сеткі. Гэта трэдсы, якія найбольш папулярныя сёння. Гэта, безумоўна, Telegram, і гэта, канешне, Instagram. Тры пляцоўкі, на якіх мы ёсць, на якіх мы пішам, на якіх мы працуем. І зараз галоўная для нас пляцоўка гэта трэдсы, бо апошнім часам там з'явілася некалькі мільёнаў беларусаў, для якіх мы пішам. Скажыце, шмат беларусаў чытаюць вашы сеткі ці каментуюць, можа быць? Ну, скажем, за апошні месяц мы мелі толькі на трэдсах 150 000 праглядаў. Вельмі шмат людзей чытае нас з Беларусі, што для мяне дзіўна, бо я гэты праект бачу так, што мы не транслюем павестку рэжыма, а ствараем сваю, але прыходзяць людзі з Беларусі, каментуюць, нешта пішуць, што тычыцца Тэлеграма, то гэта пляцоўка пакрыху памірае, яна не такая папулярная, як была ў 2020 годзе, але все равно яна жыве пакуль. Скажем, на іншыя пляцоўкі, напрыклад, TikTok, я нават не хацеў ісці, бо зараз TikTok ператварыўся ў аднакласнікаў, і просто мне такая публіка не цікава. Скажыце, вот першае, я чытаў навіны на Тэлеграме, напрыклад, там былі больш спартовыя нейкія навіны, ці зараз таксама яны пераважаюць? Мы пачыналі як праект футбольнага клуба «Беластоцкія дзікі». У нас была сторонка у Фейсбуку, але цяпер мы зрабілі, пачынаючы з канца мінулага года, мы зрабілі такі вось як бы навінавы партал, дзе ёсць 3 медыапрадукта. Спорт важны, але ён не з'яўляецца для нас галоўным. Скажыце, я так разумею, што асноўны ваш чытач і каментатар, так скажам, гэта беларусы з дыаспары, так? Я бы так не сказаў, вельмі шмат хто чытае менавіта з дыаспары, але ўсё ж я бачу, што вельмі шмат людзей з Беларусі. А калі, напрыклад, ваш прадукт прызнаюць экстрэмісцкім у Беларусі, то асноўным чытачом будзе дыаспара ці Я думаю, Беларусь? калі прадукт прызнаюць экстрэмісцкім, гэта нічога не змене. Бо зараз такі час, што не лічу важным мець вялікую колькасць падпісак, галоўнае, каб людзі чыталі. Напрыклад, сёння там на канале мы маем у трэдсах каля 100 падпісчыкаў, але гэтыя 100 падпісчыкаў даюць 150-100 000 праглядаў. І менавіта гэта важна.